Батюшку салаты. Ага, так, о, так. С собою птушкам смерть носила. Так. Халтурны спеў ім пеючы. Сама там драла их, сама не голосила. Ды так не ўбачыла, як нахапіўся дзень. І сонца яркага прамень дарэшты асвяпіў ёй вочы. Сава ўцячы тут хоча, ды толькі вось ляцець не можа. А поблізу няма дупла нідзе. Заплакала сава ў бядзе. Ну хто ж саве паможа? На шчасце ёй тут лёс паслаў знаёмага асла. І кажа ён: не плач, сястрыца, ды надта не бядуй. З бяды мы выберамся самі, і сонцу нам не прыйдзецца скарыцца. Я вушы доўгія на сонца навяду і засланю яго вушамі. Як цемра ўсю пакрые галу, як згіне прыкрае святло, дык ты ляці сабе в дупло, тады памалу. І наш асёл за працу ўзяўся шчыра. Як можна вушы свае шырай, ён растапырыў, распростаў і проці сонца стаў. Калі ж налево глянуў коса, святло там яркая полоса. Ён тупаў у левы бок. Пасля глядзіць, святло і справа. Тады назад ён скок. Нарэшце бачыць, дрэнна справа. Скакаў, скакаў. Ужо на сілу ходзіць. А сонца ўсё ніяк не шкодзіць. Ні каплі не памог саве, а вочы пасляпіў сабе. І вось аслу нарэшце ясна стала, каб сонца засланіць вушэй асліных. Мала!